Лепшая жаночая роля і прыз глядацкіх сімпатый у скарбонцы коласаўцаў. Спектакль «Дзеці вёрсты» Нацыянальнага акадэмічнага драматычнага тэатра імя Куба Коласа узнагароджаны дыпломам 9-го міжнароднага тэатральнага фестывалю «Любовь, что движет солнце и светило». Коласаўцы выступілі ў Растоўскай вобласці на сцэне Новашахцінскага драмтэатра імя Бушнова. Гледачы выказалі шчырае захапленне спектаклем «Дзеці вёрсты» паводле твораў Якуба Коласа, эмацыйнай глыбінёй і майстэрствам артыстаў. Ну ты ж не улезь, а? Чего ты галочишь и горлопанишь? Пастаноўка стала сапраўднай падзеяй фестывалю, што пацвердзіла і ўзнагарода прыз глядацкіх сімпатый. Акрамя таго, выканаўца ролі кабеты, вядучы майстар сцэны Раіса Грыбовіч адзначана дыпломам імя народнага артыста СССР Бушнова за лепшую жаночую ролю. Спецыяльнымі дыпломамі журы фестывалю за высокую місію служэння тэатру узнагароджаны Раіса Грыбовіч і Геннадзь Гайдук. Несомненно, что это начало новой истории, новой страницы истории между этими театрами. И вполне возможно, что Новошахтинский театр совсем скоро выйдет с гастрольной миссией или на фестиваль в Республику Беларусь. Почему нет? У нас сложилась такая практика последние годы, что мы подписываем соглашение о сотрудничестве с нашими коллегами, и мы очень надеемся, что это будет не только на бумаге, а все это воплотится в жизнь. Нацыянальны акадэмічны драматычны тэатр імя Якуба Коласа і Новашахцінскі драмтэатр падпісалі пагадненне пра творчае партнёрства. Мяркуюцца гастролі і абмен рэжысёрска-пастановачнымі групамі. Мастацтва і тэатральнае братэрства не ведаюць межаў. Культурны дыялог стане трывалай асновай для плённага супрацоўніцтва.